притулки і висоті. А, ну, це подобається.
Молися за нас, Святая Богородица. Оставайся любов'я Христові. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам слугам Твоим тешиться тревогам здоровья души и тела, и прославля заступництва Святейшей Завсюди Павлы Марии, моля ласково избавить нас от всякой рушней смутку и одарить вечной радостью, раз Христа Пана нашего. Памятная святейшая Панна Мария, что никто не старался, как покинула того, кто тебе утекает, тебе допомог ближе твоей и просит. Говорим, наверное, натхненный для тебе, о Панна над паннами, и мати нашей вносит. Для тебе прихожу, и от того и грешный, лавже стоит. О мати слова, не погрожай слову Марии, а не почуй ласкавое, не выслухай. Молитва до святого Николая Конева. Святые Коневника, бережи нас в змаганні, будь з нам обороною, супроть спокуси і пасток злого. Покорно просим, нехай я вознивший Пан Бог, а ты нежь войска небесного, могутностью Божией, скинь пекло шатана, и іншествуй духов, яке нас Богу душу свою спасти. Господи,
Отца и едность Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Дорогі сестри, брати, всім привітання, Вечорної Святої Мши, всім, це значить тим, хто нас глядить. Сьогодні в літургії Костьола зазначаємо успомін Святої Маргарити з Картони з Італії, яка жила у 12 столітті. На початку своєї молодості вела достатково грешний образ життя, з нею вийшла замуж, народила дитя, коли мужа її забили, вступила у францишканський орден шведських, опікувалася хворими, бідними, заснала в шпиталі. І сьогодні ми так само молимося за лікарів, за усіх работників медицинської служби, вибираючи їх Богу, і сьогодні про заступництво так само Святої Маргарити з Картони. Я молюся сьогодні за всіх медиків, а навіть за доктора В'ячеслава Койбиша, за загадчика хірургічного відділення Глибоцької больниці Олексія Леонідовича Кубаша, за медсестру хірургічного відділення Глибоцької больниці Наталію Садовську, за терапевта Олену і медсестру Марину з 34-ї поліклініки Мінська, за медсестру Наталью Макеєву з 6-ї поліклініки Мінська, за лікаря Готфри з Бристольського шпиталя, за медицинских работников районных больниц у Глубоких, Довшицах и Столбцах. Брат Максим молится сегодня за супольность францишканской молоди там, в нашей парафии, заступницей супольностью является Святая Маргарита, потребной ласки для их обращенцов, супольности, духовности Святого Францишка. Так само довіряємо Богу наших близьких, хворих, усіх, хто терпить по причині пандемії. Як ви могли годно сьогодні молитися, перепросимо Бога за наші грехи. Сповідаюся Богу всьому нам, і вам, брати і сестри, що згрішив я вільні, думкою, словом, учинком і занепанням. Моя вельми великая вина, тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай чудиться над нами Бог всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Добрый Боже, Ты что дозволяешь нам с радостью вспоминать Святую Маргариту, покорно Тебе просим, да поможи нам наследовать приклад ей святого життя и цнота, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читання книги Діїв апостолів. У ті дні апостоли і старейші разом з усім костьолом, вибравшися від себе Юду, званого Варсавом, і Сілу,
мужов, якія былі першымі сярод братоў, пастанавілі паслаць іх у Антыёхію з Паўлам і Барнабаю, і праз іх выслалі такі ліст. Апосталы і старэйшыя браты вітаюць братоў язычніцкага паходжання ў Антыёхіі, Сірыі і Кілікіі. Мы пачулі, што некаторыя з нас адправіліся без нашага даручэння і ўспрыгожылі вас словамі, пахіснуўшы вашыя душы. Таму мы згодна пастанавілі выбраць мужоў і паслаць іх да вас з нашымі умілаванымі Барнабам і Паўлам, людзьмі, якія аддаюць жыццё сваё дзеля імя Пана нашага Езуса Хрыста. Мы паслалі да вас Юду і Сілу, якія абвесцяць вам тое самае словамі, бо Дух Святы і мы пастанавілі не ўскладаць на вас болей ніякага цяжару, акрамя таго, што неабходна. Устрымлівайцеся ад ахвяраў ідалам і ад крыві, ад таго, што задушана, і ад распусту. Калі будзеце устрымлівацца ад гэтага, добра зробіце. Бывайце здаровы. Пасланцы прыйшлі ў Антыёхію і, склікаўшы людзей, аддалі ліст. Калі яго прачыталі, узрадаваліся гэтаму заахвочванню. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Буду Тебе славить меж народами, Пане. Буду Тебе славить меж народами, Пане. Готовое сердце мое, Пане, готовое сердце мое, я буду спевать и играть. Прочнися, душа моя, прочнися псалтырь и арфа. Я обучусь витанье, буду Тебе славить меж народами, Пане. Буду славить Тебе меж народами, Пане, буду схвалять Тебе сярод племен. Бог небесов, великая милосердность Твоя и верность Твоя до облаков. Поднимися понад небесами, Божа, понад усей землей Твоя слава. Буду Тебе славить меж народами, Пане. Аллилуйя, аллилуйя, я ж назвався правіва, скажа Бог, бо все, що чув от Отця моего, я сказав вам. Пан з вами. Читання Святого Євангелія по Матвія. У той час Єсус сказав своїм учням: «Вот заповедь моя, как вы любили один одного, як я полюбил вас.
Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў вас сябрамі, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я вас выбраў і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Каб Айцец даў вам тое, чаго толькі вы просіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Гэта слово Пана. Хвала Табе, Христе. Дорогие сестры и браты, сегодняшнее Евангелие, слово, которое мы чули, того для святого Яна, Иисус говорит про найважнейшие речи, мне здається, в рамках того, что Он покинул для нас. Конечно же, можно тут задуматься, что выбрать из того, что Иисус сказал нам. Иисус скажет: «Вось моя заповедь, как мы любили, как вы любили один одного, як я полюбил вас». Кажет все, что это наиважнейшая заповедь, заповедь любви. И думаю, что достаточно часто мы эту заповедь можем разуметь таким чином, что Иисус скажет: «Как вы любили один одного». Что значит? Как вы любили один одного? Пришли в святыню не шматлика, потому что зараз пандемия. Можем, когда она закончится, взяться еще за руки, усмехаться одних до других, не свариться, еще некие іншие речи робить. И это все, конечно, не тревожит. Але мне здається, що на першому місці все ж таки Ісус, загадуючи любіть нам один другого, каже менавіта так, як я полюбив вас. Тоді ця заповідь якби становиться повною. Тоді ця заповідь набирає такого глибокого сенсу. Тому що відаємо, що Ісус Христос, говорячи про і загадуючи своїм учням цю заповідь любові, даючи її, пізніше пішов на криш. Пізніше віддав своє життя за кожного з нас. І ця заповідь, вона справді сталася повною. Ця заповідь, вона сталася даром життя Бога для чоловіка. Іменно Ісус, даючи цю заповідь, надає це слово «любіть один одного, так як я полюбив вас». Бо нема більшої любові за тую, коли хтось дає своє життя. Коли хтось становиться даром для другого чоловіка. Ісус ставши даром для кожного з нас. І це якби становиться сенсом цієї заповіді. Це являється тоєстю цієї заповіді, якби самим важним, про що Ісус, до чого Ісус нас так само захоче, даючи нам любов. І ця любов, справді, може бути тоді повною. Чергова реч, Ісус каже до своїх учнів таким чином: «Ви сябри мої, коли робите те, що я наказую вам». Ісус не сказав таких слов тоді, коли покликав своїх учнів йти за ним по черзі одному, другому, третьому. Тільки сказав це вже після 3 років, коли вони бачили його, коли вони бачили його цуди, коли вони слухали його науку, якби вони, можна сказати, закончили школу Ісуса. Тільки тоді Ісус каже їм, що ви сябри мої. Це якби означає так само те, що вони здали екзамен, бо Ісус назвав
іх сваімі сябрамі. Ведаем, што сёння можа гэты зварот сябры не зусім мы так разумеем, як калісьці разумелі ідэі, бо сябар гэта хтосьці найбліжэйшы, гэта той, на каго заўсёды можна разлічваць, гэта той, который ніколі не падвядзе цяжкую хвіліну, які ніколі не адвергнецца. І Езус, называючы вучняў сябрамі, пускае іх у свой свет, у свет Бога. І чарговая рэч, якую Езус кажа, што я назваў вас сябрамі, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, сказаў вам. Езус менавіта для сваіх сяброў адкрывае сябе поўнасцю. Бог адкрывае сябе для чалавека, не ўтойваючы нічога для сябе. Ён гаворыць, што ўсё перадаў, ўсё тое, што чуў ад Айца. Значыць, тое, да чаго Айцец яго паслаў у свет, ён здзейсніў. Гэта праз яго сталася. Значыць, ён назваў сваіх вучняў сябрамі. І думаю, што сёння, калі мы разважаем таксама і успамінаем святую Маргарыту з Картоны, якая вяла на пачатку грэчнае жыццё, пазней, пасля смерці свайго мужа, трагічнай смерці, навярнулася да Бога, пачала рабіць справы міласэрнасці, пачала дапамагаць людзям патрабуючым. Яна таксама адкрыла ў сабе вось гэтае сяброўства. Чалавек, калі адкрывае ў сабе сяброўства Бога, ён мяняецца. Гэтае сяброўства, гэта давер Богу, ён мае сілу змяняць чалавека, змяняць ягонае сэрца, змяняць ягоныя паводзіны, змяняць ягоныя думкі, падыход да розных рэчаў. Таму думаю, што менавіта ў святле гэтага Божага слова варта сёння таксама гэты складаны час для свету, для кожнага з нас таксама прасіць Бога тое, каб мы любілі, вучыліся любіць іншых людзей так, як ён, а праз гэта таксама станавіліся ягонымі сябрамі, значыць, мелі найбліжэйшую сувязь з нашым Творцам, з нашым Збавителем. Праз заступніцтва святой Маргарыты узнесем до Бога наши супольные молитвы. Молимся за святый костел, как усіх людей ён вел до святости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за бискупов и пресвитеров, как у едности со святым Отцом, едем хлопотились про духовный рост верников. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, как по прикладе святой Маргариты я научилась верно служить Богу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх матей, как про заступництво святых, яны заўсёды захоўвалі ў сваіх сем'ях веру і вартасці хрысціянскага жыцця. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении и потребных ласках для супольности францишканской молоди. Так, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за супрацоўнікаў службы охоты здоровья, как Пан Бог падтрымліваў іх у штодзённай працы. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой души, как мы верно, выконваючы абавязкі свайго паклікання, садзейнічалі ўзрастанню святасці Касцёла. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай ласкаво наши просьбы и ученика, подтриманные заступництвом святой Маргариты, мы щирым сердцем служили Тебе в наших ближних
і атрымалі ўзнагароду вечнага жыцця праз Хрыста Пана нашага. Аминь. Молитесь, браты и сестры, как мои, вашу и от веры принял Бог и Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме оферу рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, Отца Сына, на Христа и всякому костелу святому. Пане наш Боже, отзначаючи успомин Святой Маргариты, мы приносим Тебе ветную оферу, покорно Тебе просим, пробачь нам наши грехи и дары нас избавлением, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору сердца. Узносим греха. Подякуем Пан Бог нашему. Водно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святыйовича, Всемагутны вечны Боже, праз Христа Пана нашага. Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых заўсёды адобраеш свой касцёл новаю моцаю і даеш нам доказы сваёй любові. Прыклад святых заахвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збавлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна высшая, Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святосці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары красою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы,
подав своим учням кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта великая таямница веры. Успоминаючи śmierć i mертвых powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, прокачал Твой рассеянный по всем свете, удосконали его любови разом с папом нашим братишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром и усіх духовенства. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гетого світу, і дозволив убачити святло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, ее братником, со святыми апостолами и усіми святыми, які з предвеку подавалися Тобі, как зимні і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от всього злого, дай ласкаво супокой в дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованные от всякого неспокою чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прощи не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з нами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя.
Божь баранок Божий, Божь той, кто бере на себе грехи света, благословенные покликанные на вечеру Яхону. Аминь. Я не варты, как ты увечил на меня, а и скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Молимся. Всемогутный Боже, освящай и натхняй нас праздной святейший сохранность, таки мы приняли в день вспомину святой Маргариты, как мы заущены хвалали святыми имкнениями и были щедрыми на добрые учинки праз Христа Пана нашего. Дорогие, дякую за спольную молитву. Всем доброго вечера, настрою. Жадаем так само быть сябрами Бога, не только из нас, не только из такой сподобенства такого уже выдуманного, а в первую чергу, как наши сердца были открытые на Христа, открытые про Его так само на інших людей. Пан з вами.